Гэты зліва абмяркуем разам з заснавальнікам тэлеграм-каналу Нехта Сцяпанам Святловым. Вітаю, Сцёпа. Добрый вечар. Якія твои ўражанні ад гэтай размовы перш за ўсё і чым здзівіла або не здзівіла спадарня Эйсмант гэтым разам? Ну вось з кожнай падобнай публікацыі, з кожнай выхадкай у уладаў гэтак званых здаецца, што ўсё, больш ужо нічога не здзівіць, але раз за разам, як кажуць, новае дно прашчупваецца, бо здавалася б, ужо пасля зліву з Шакута і Баскавым, таксама Наталя Эйсмант размаўляла, здаецца, што варта было б не абмяркоўваць падобных тэмаў па тэлефоне, аднак праз 1-2 дні нават яшчэ памяць не аднавілася, у Эйсмант размаўляе на такія тэмы, таксама праз тэлефон. Можна сказаць, улады наступілі самі сабе на нагу, таму што самі заблакавалі інтэрнэт, і з-за гэтага вось такія злівы і атрымліваюцца. Калі бачна ўсю сутнасць гэтай сістэмы, за 8 хвілінаў можна зразумець, што людзі, як кажуць, цытата Эйсмант, там падыхаюць у адміністрацыі, што Лукашэнку вельмі ўсе баяцца, нават прэм'ер-міністр не можа маску начапіць, хоць і пачувае сябе не вельмі добра. То бок гэта ўсё цалкам сведчыць пра тое, што сістэма яна вельмі хісткая, вельмі не такая моцная, як заяўляе Лукашенко, і не такая моцная, як паказваюць дзяржаўныя медыі і іншая прапаганда. Тэлеграм-канал Нікі Майк заяўляе, што мэтай зліву была не Наталія Эйсмант, як прынята тут лічыць, а сам Лукашенко. Бо ахоўнік Лукашэнкі, Латышонак, ён акурат такі з'яўляецца другім чалавекам у гэтай размове, а ён з'яўляецца тым чалавекам, які фактычна вельмі блізка заўсёды каля Лукашэнкі знаходзіцца, і гэта нібыта сігнал самому дыктатару, што Башыраў і Пятроў могуць, і гэта вядомыя персанажы Солсбері, могуць вельмі блізка падабрацца да сыпальні дыктатара. Як лічыш? Цяжка сказаць увогуле, з якой мэтай і хто гэта публікаваў. Ёсць меркаванне, што гэта могуць быць расійскія спецслужбы, але навошта ім гэта рабіць, цяжка сказаць. Тым больш, што Лукашенко, я нагадаю, сам спрабаваў зрабіць так, што нібыта вось гэты перахоп Ніка і Майка, уласна, Варшавы і Берліну, але вось так, калі гэта расійскія спецслужбы, то вось так аддзячылі. Насамрэч, мы не ведаем дакладна, хто гэта і з якой мэтай робіць. Мы, на жаль, вось гэтая асоба, якая дасылала і дасылае нам гэтыя файлы, яна не прадставілася і не адказвае на ніякія іншыя пытанні, акрамя вось толькі нейкіх высвятлення падрабязнасцяў, калі была гэтая размова і гэтак далей. То бок мы не можам з дакладнасцю сказаць, а нават калі і скажа, то гэта не азначае, што гэта будзе праўда. То бок мы не ведаем, хто гэта і з якой мэтай слівае, але мы бачым всю сістэму наскрозь. І варта падкрэсліць, што гэта толькі пачатак. Я думаю, што падобных зліваў мы бачым, што ініцыятыва Байпол, відэа з унутраных рэгістратараў міліцыянтаў нагрудных паказвае, што іншыя злівы ідуць з сістэмы. Той же канал Нікі Майк таксама публікуе шмат эксклюзіўнай інфармацыі. І гэта ўсё будзе толькі павялічвацца, бо сістэма ўжо рушыцца. Калі гэта невыгадна ні Крамлю, як ты кажаш, ні самому Лукашэнку, то тады каму могуць быць выгадныя гэтыя злівы? Я ведаю, што вы праводзілі апытанку ў сваім тэлеграм-канале, дык вось 60% прагаласаваўшых заявілі, што гэта могуць рабіць беларускія спецслужбы. Гэта могуць сапраўды рабіць беларускія спецслужбы, гэта могуць быць, гэта можа быць хтосьці з беларускіх спецслужбаў, але так як я ўжо сказаў, яшчэ раз падкрэслю, мы дакладна не ведаем, хто гэта, мы можам толькі меркаваць, хто і з якой
мэтай гэта робіць. Магчыма, сапраўды ёсць, паколькі сістэма зараз разбураецца, ёсць ну вось такія смельчакі, якія потым хочуць нейкія сабе ачкі новыя, пункты здабыць для новай Беларусі. А магчыма, проста людзі, якія хочуць таксама зарабіць, бо зараз такую таямніцу адкрыю, нам працягваюць дасылаць падобныя файлы і сказалі, у іх ёсць вельмі гарачыя, якія здзівяць усю Беларусь, але яны ўжо будуць платныя. Я суму называць не буду, але скажу, што праца вядзецца і ёсць людзі, якія выказалі жаданне праспансаваць вось гэтыя новыя слівы. Таму што чалавек сказаў, што ён вельмі рызыкуе, то бок магчыма, што чалавек сапраўды ў сістэме. Таксама вось не называючы ўжо гэтая лічба, аднак я глядзеў вось ваш суботні стрым з удзелам Павла Млатушка, там таксама гаворка, калі я не памыляюся, шла пра ўзнагароду для таго, хто альбо арыштуе Александра Лукашэнку, і там вось лічбы называліся. Як гэта можаш пракаментаваць, ці ёсць нейкія такія ўжо вам прапановы? Гэта было такое прашчупванне, намацванне, кажуць, глебы, то бок мы спачатку хацелі выявіць настроі людзей, і людзі сапраўды паказалі рашуча на стрыме, што хочуць гэта праспансаваць. Зараз вядзецца такая арганізацыйная праца, бо гэта не надта проста, бо мэта збору не зусім звычайная, і ў Беларусі гэта могуць вельмі лёгка і проста падвесці пад экстрэмізм нейкі чарговы ці тэрарызм, хаця здавалася б, узнагарода проста за тое, што хтосьці, ну, калі не арыштуе, то хаця б скажа, якім чынам можна спыніць злачыннае дзеянне грамадзяніна Александра Лукашэнкі. І мы зараз вядзем працу, мы зараз думаем, у якім фармаце гэта можа быць, калі гэта можа, праз які сайт гэта збіраць, праз біткоіны, таму што, ну, праз звычайныя прыкладанні ці краудфандингі, збор грошай, гэта, ну, не так ужо проста зрабіць, бо мэта, як бачым, не самая звычайная. Сцёпа, давай, калі вось зараз перайдзем з табой непасрэдна да зместу гэтай размовы. Цікава, што і ў папярэдніх злівах Лукашэнку наўпрост ніхто не называе з іх. Ні Эйсман, напрыклад, ні Баскаў, ні Латышонак. Яны кажуць шэф, і нават баючыся, як быццам бы, як у сталінскія часы. Ведаеш, сказаць таварыш Сталін пра нешта ў размове, гэта ўжо такое вельмі... Пра што гэта сведчыць? Пра тое, што людзі нават баяцца называць імя, прозвішча Лукашэнкі ўслых. Я толькі одну такую заўвагу, яны не называюць прозвішча Лукашэнкі і не называюць коронавірус. Гэта ў іх захворванне это. Ну, вы же понимаете, о чым. То бок гэта, ну, яны баяцца, гэта сапраўды страх, гэта баяцца і коронавіруса, і Лукашэнку, відаць, таму што, ну, калі прэм'ер-міністр краіны, які, ну, фармальна, хоць па канстытуцыі залежны ад вышэйшай пасады прэзідэнта, але, ну, так на практыцы ён мае сваё меркаванне і можа штосьці зрабіць па-свойму. Ён баіцца нават начапіць вось гэтую маску, хаця адчувае, што не вельмі добра сябе пачувае. То бок гэта сведчыць пра тое, што ўсё ў гэтай краіне залежыць ад аднаго чалавека, уся сістэма яго баіцца, уся сістэма пад ім, і калі гэтага чалавека не стане, вось, ну, захварэў ці ад таго ж коронавіруса памёр праз некалькі дзён, гэтая сістэма не будзе здольная сама існаваць. То бок гэта будзе азначаць адразу ж моментальныя перамены, там ёсць свае пабочныя вынікі, там і Расія, і іншыя, але, ну, просто гэта вось сведчыць пра тое, што ўся сістэма у чарговы раз гэта даказвае, што ўся сістэма на адным чалавеку трымаецца. Аднак, не гледзячы вось на вось гэтае, ну, скажам так, захаванне ад коронавіруса Лукашэнку, пра тое, што нібыта гэтага віруса не існуе, адмянілі калядны турнір, які ўжо называюць там цэлай летняй эпохай, бо заўсёды ён праходзіў гэты час. Чаму ўсё ж такі адмянілі? Бо афіцыйна кажуць, што праз коронавірус, праз эпідэміялагічную сітуацыю.
Ну, чаму тут вельмі цяжка адказаць, і логікі у гэтай сістэмы ўвогуле шукаць, ну, не надта ўдзячная справа, бо мы памятаем, што ўвесну каранавірусу ўвогуле не было, і што хакей наадварот лекаваў ад каранавіруса, здесь нет никаких вирусов, это холодильники и так далей. Все мы памятаем гэтае вядомае выказванне, трэба нагадваць. Увесну каранавірусу не было, зараз з'явіўся. Я мяркую, што просто хтосьці з блізкіх Лукашэнкі і з затачэння, як гэта бачна зараз, вельмі, ну, шмат з яго адміністрацыі, там, як кажа Наталя Эйсмент, падыхае. То бок ён сапраўды адчуў, што гэта, ну, вельмі небяспечны вірус, і што людзі просто, ён пабачыў рэальную статыстыку смяротнасці, рэальную статыстыку захворванняў, што людзі просто, ну, мруць, і ну, а яму патрэбны, па-перше, электарат, ну і яму патрэбная апора, на якой ён можа разлічваць. То бок гэта таксама тут у яго уключылася такое ўспрыняцце небяспекі гэтай хваробы, але логікі я б усё ж таки не шукаў. Сцёпа, таксама тыдзень таму вось хадзілі чуткі на розных узроўнях, у асноўным у некаторых тэлеграм-каналах. Таксама некаторыя крыніцы нам на Белсаце паведамляе про тое, што кіраўнік АМАПу Балаба нібыта вельмі хворы і нават памёр ад каранавірусу. Ці табе нешта вядома пра здароўе гэтага чалавека? Ну, сапраўды хадзілі такія чуткі, але гэта былі чуткі на ўзроўні ОБС, як кажуць у моладзі. Адна бабка сказала, ёсць такая крыніца інфармацыі, але сапраўды з розных крыніцаў была інфармацыя на тое, што Балаба, кіраўнік сталічнага АМАПу, захварэў на каранавірус, але паводле апошняй інфармацыі, паводле першых крыніцаў ён выпісаўся і зараз знаходзіцца дома, паводле другой паехаў у тую вёску, дзе яму спалілі хату, і набіў там морду меркаванаму здзяйсняльніку вось гэтага здарэння. То бок тут інфармацыя розная, праўдзівай няма, але мы яго, ну, пакуль не бачым на акцыях, так, і невядома, дзе ён, хаця вельмі шмат людзей з сістэмы таксама не бачна, як і прэм'ер-міністра, уласна, гэтага, які Сергіенка, які захварэў таксама на каранавірус, а колькі яшчэ людзей з сістэмы хварэе, нават цяжка ўявіць. Лукашенко абяцаў яшчэ тыдзень таму пракаменціць гэтыя злівы, аднак маўчыць, не нарадзілася ніякая версія ні ў КДБ, ні ў самога Лукашэнкі. З чым гэта звязваеш? З тым, што яны проста не могуць сказаць праўду, яны не могуць сказаць, што гэта праўдзівая размова, ім трэба неяк даказаць, што гэта фейк, а даказаць, што гэта фейк, вельмі не атрымліваецца. Магчыма, яны хацелі стварыць нейкую сваю дипфейк, так званы, нейкі монтаж размоваў, каб даказаць, што такое магчыма, але пакуль не атрымліваецца, і Лукашенко ізноў так сапраўды нагадаў, што мы вам все раскажем, будет очень интересно. У яго вось гэтыя вось цікавыя распавядальнікі, я нагадаю, пра коронавірус павінныя былі быць. І пра выбары ён казаў, што выбары будуць вельмі цікавыя. Так. После выборов будет очень интересно. И гэта ўсё мы нават подборку рабілі, што будзе вельмі цікава, а зараз пакуль нудна і нецікава, і нічога не зрушваецца з месца. Сцёпа, калі коротка, хто можа быць наступным вось аб'ектам гэтых зліваў, апрача Эйсмент, і каму варта прыкусіць свой язык? Пакуль не магу анансаваць, бо мы самі яшчэ чакаем файлаў, але папярэдне гэта таксама вельмі ўплывовыя людзі ў сістэме краіны і вельмі цікавыя размовы, якія абавязкова будуць публікавацца, бо як... А калі чакаць? Як доўга нам яшчэ чакаць, бо мы таксама вельмі чакаем новых зліваў? Я думаю, праз тыдзень будзе. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Чакаем цябе цёплай у гэтай студыі. І, канешне, дзякуй за твою працу. Сцяпан Святлоў, заснавальнік тэлеграм-каналу «Нехта», быў з намі на відэасувязі.